калі вуха прыкладзеш, пачуеш, як марскія хвалі шапацяць. Ды ну, А ты паспрабуй. не веру, але праверу. Ой, а што гэта? Як такое можа быць? Добрага ранку усім глядачам, добрага ранка. Ой. Кася, Лесік, а ви чому не вітаєтеся? О, прывітанне. Салют, сябры! Мы тут Мора слухаем. Мора? Ага, дзівосы у нас з самай раніцы ў добраранку. Якія дзівосы? Кася, ти про що? Оказывается, у ракавінцы Мора можа схавацца. Гэта не мора, Кася. Я таксама спачатку не верыла, што там такое можа быць. Марго, вось сама ракавінку да вуха прыкладзі. Так. Чуеш? Чую, ніби хвалі пісні співають. А я ж то казала, Мора у ракавінцы цуды толькі. Дзяўчынкі, паслухайце. На самой справе гукі мора – гэта змененыя гукі навакольнага асяроддзя, якія адбіваюцца ад сценак ракавінкі. Я не ведаю, што там ад чаго адбіваецца, разумнік. Я сваім вушам веру, а яны Мора дакладна чуюць. Так, паслухайце мяне. Марго, возьми любы кубачак, толькі каб ён быў пусты. Угу. Так. Кубачак. Такі падыдзе? Падыдзе. Прыкладзі кубачак да вуха. Угу. І што чуеш? Таксама Мора. Не можа быць, дай мне. Угу. Зараз. Ну як такое можа быць? Кубачак пусты, а гукі Мора з яго чутны. Але ў ракушцы яны больш насычаныя. Правільна, Маргоша. Гэта элементарныя законы фізікі. Чым больш у ёмкасці ці ў ракушцы розных выгнутасцей, тым марская песня здаецца нам больш яркай. Дык атрымліваецца, каб пачуць Мора і ўспомніць летні адпачынак, не абавязкова мець ракавінку. Так, вось, Маргоша, складзі далонькі лодачкай і паднясі да вуха. Так. Ага. І чым больш будзе вакол розных гукаў, тым мацней ты адчуеш пляск марскіх хваляў. Ух ты, я іх чую. А мне ўсё ж такі болей падабалася думаць, што ў ракавінцы кавалачак Мора. Так романтычна было. А ты, разумнік, узяў і маю романтыку парушыў сваёй элементарнай фізікай. Гэта не я, гэта законы ў прыроды такія. А вы ведаеце, што ракавінкі яшчэ могуць быць домікамі для марскіх жыхароў? Ой, гэта не навіна. Мы нават мультфільм можам паказаць, як адна прыгожая ракавінка стала... Кася, не расказвай, нецікава глядзець будзе. Увага! Усміхніцеся, зараз вылеціць птушка. Пакажы, як мы атрымаліся. Так, вось. Ну як? Ну, што сказаць? Вельмі мы тут на сябе падобныя. А як ты хочаш? Гэта ж фота, а не малюнак. Вось! Ты правильно сказаў, Лесік. На малюнку можна і усмешку, і карону, і сукенку, якую хочаш намаляваць. А на фото, што ёсць, то і атрымліваецца. А ты сабе болей на малюнку падабаешся? Безумоўна, асабліва на тых, якія нашы гледачы малююць. Дарэчы, сябры, памятаеце, зусім нядаўна мы папрасілі вас дасылаць у добраранак партрэты мяне і Касі. І што? Лісты ад гледачоў уже пачалі прыходзіць? Пачалі. Ну я так не гуляю. Чаму? Пра гэта я самай апошняй даведваюся. Всё, я пакрыўдзілася. Кася, мы з Маргошай якраз і хацелі табе і гледачам паказаць першыя партрэты. Нічога не хачу слухаць, калі вы Ну, такія. Кася. Не хоча, як хоча. Я не чую. Мы без яе справімся. Сябры, паглядзіце, які Лесік атрымаўся на гэтым малюнку. О, я сабе тут вельмі падабаюся. Аўтар майго партрэта Серафіма Барэль з вёскі Рудня Свіслацкага раёну. Дзяўчынка вучыцца ў 2-м класе, а наш добраранак глядзіць разам са сваёй сястрычкай Васілісай, якой 4 гады. Вось што Серафіма піша. Раніцай нас мама заўжды будзіць на добраранак. Мы даведваемся многа цікавага і карыснага. Нам вельмі прыемна, дзяўчынкі, што вы нашы пастаянныя глядачкі. І дзякуй за віншаванне са святамі. Мы вас таксама віншуем і жадаем усяго самага найлепшага. Пачакайце. А няўжо Серафіма намалявала толькі Лесіка ў партрэт, а мяне не? А ты ж нічога слухаць і бачыць не жадаеш. Ну,
Да не хвалюйся, Кася, Серафима и твой портрет намалявала. Вось, гляди. Ух ты! Якая ж я прыгажуня! А сукеночка, а бантик на шыю і нават матылёк побач. Ну, просто цуд! Добрый портрет. Дякуй табе, Серафіма! А дарэчы, яна не толькі мастачка, але і паэтка. Вось яе вершик, які яна нам даслала. Кожны ранак я ўстаю, добраранак я гляджу, і надзеў заплечнік лоўка, мы спяшаемся ў школку. Ой, класны вершик! Малайчынка, Серафіма! О, а вось яшчэ партрэты. І таксама супераўскія. Яны ад Машы Агроднік з вёскі Штанюкі Лагойскага раёна. Маша таксама вучыцца ў другім класе і даўно з'яўляецца аматаркай нашай праграмы. Яна напісала, што наш добраранак добры і класны. І ў нас шмат павучальных гісторый. Прыемна чуць ад нашых гледачоў такія словы. Дзякуй табе, Машачка. І для Серафімы, Васілісы і Машы, а таксама для ўсіх аматараў нашай праграмы цікавы мульцік. Глядзім. Сябры, а вы працягвайце дасылаць у добраранак нашы з Лесікам партрэты. Я іх вельмі чакаю. Кася марыць потым выставу арганізаваць, а лепшых мастакоў да нас у добраранак запрасіць. Ну, добрая ж ідэя. Я толькі за. І для тых, хто яшчэ не ведае адрасы добраранка, нагадваем іх. Паштовы 220 114, город Мінск, вулиця Макаенка, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. А зараз я прапаную падрыхтаваць паперу і ручку і уважліва глядзець наступны наш мульцік. А папер і ручка, каб пытанні потым записваць. Правільна, пасля мультфільма мульцівіктарына ўсіх чакае. А зараз увага! Абяцаная віктарына па мульціку «Бабулька удава». І спачатку, як заўсёды, разамнемся. Мы тут палічыліся, і першае разміначнае пытанне мне выпала задаваць. Слухаем тебе уважліва, Кася. Так, у мяне пытанне, як заўсёды, няпростае. Вспомніце, як папугай чакаў бабульку удава? Як? Лесік, ты ведаеш? Здаецца, папугай чакаў яе прама... А, правильно, я вспомнила. Ждете? Ждем. Вы неправильно ждете. Вы ждете в одну сторону, а надо в разные. Ты, удав, жди туда. Ты будешь ждать сюда, а я буду ждать прямо. Другое разміначнае пытанне ад Маргошы. Ага. Адкажыце мне, якую гульню прапанавала мартышка сваім сябрам? Лёгкае пытанне, я ведаю. І я ведаю. Дзяўчынкі і хлопчыкі таксама. Давай разом откажем. Давайте. 3-4. Перетягивание каната. Правильно. Есть много увлекательных и полезных спортивных игр. Знаю очень спортивную игру перетягивание удава. И пытанне толькі для наших гледачоў. Дасталася сёння Лесіку задаваць. Сябры, слухайте мяне уважліва. Успомніце і напішыце, што павінна зрабіць выхаваная мартышка, калі атрымае банан. Свае адказы і абавязкова з малюнкамі дасылайце нам на адрасы добраранка. Мы будзем іх вельмі чакаць. Як вы зараз чакаеце яшчэ адзін мультфільм, які мы з задавальненнем паглядзім разам. Ну а зараз, як не хочацца, але час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і пазнавальным. А яшчэ радасным і вясёлым, як наша праграма. А мы сустракаемся па буднях зранку. У нашым добраранку! Абавязкова быць усім. Адмовы не прымаюцца.